Скарби родної мови. Мова – душа народа, люстэрка яго жыцця і мова існавання нацыі. Тых, каму даспадобы мілагучнасць і спеўнасць беларускай мовы, каго чаруе хараство беларускага краю, вабіць беларускія нацыянальныя звычаі і захапляе мастацкае слова, мы ласкава запрашаем вывучаць беларускую мову разам з намі. Вы збіраецеся наведаць Беларусь, хочаце, каб вашыя дзеці авалодалі роднай мовай. Вас цікавіць беларуская культура і літаратура? Жадаеце вывучыць яшчэ адну мову? Мы дапаможам вам. У студыі Радыё Беларусь Таццяна Грыгалык. Лета – цудоўная пара, каб паназіраць за мітуслівымі добрымі істотамі, насякомымі, а таксама даведацца, якія назвы яны маюць у беларускай літаратурнай і дыялектнай мове. Цікавымі звесткамі падзеліцца мовазнаўца, кандыдат філалагічных навук Кацярына Ганчарэнка. Вітаю! Я думаю, многія з вас дзівяцца, што некаторыя насякомыя маюць да 40 варыянтаў назваў. Паказаць разнастайнасць беларускай лексікі дапамогуць нам выданні агульнаславянскага лінгвістычнага атласа і лексічнага атласа беларускіх народных гаворак. А пачнём мы размову з прыгожых лятаючых істот, такіх як матылёк і страказа. У дыялектным маўленні, якое запісвалася вучонымі ў другой палове 20-го стагоддзя, зафіксавана шмат назваў гэтых насякомых. Але цікава, што ёсць одно слово, якое абазначае і матылька, і страказу. Гэта слово «бабка». Параўнаем руская «бабачка». Бабкай называюць страказу ў цэнтральнай і паўднёвай Беларусі. Бабкай, бабачкай матылька пераважна на Гомельшчыне. А таксама ў некаторых пунктах на поўначы Беларусі. Чаму так? Бо будова цела гэтых насякомых нагадвала даўнім аўтарам назвы жаночую фігуру. Яшчэ арыгінальная версія – тое, што славяне верылі, што душы памерлых продкаў, бабуль і дзядуль працягваюць жыць у матыльках. Цікава даведацца, што слова «матыль» у слоўніку Івана Насовіча было яшчэ і выклічнікам, які абазначаў хуткі рух чым-небудзь, трапятанне. Узгадаем дзеяслоў «матаць». У апошнія некалькі гадоў літаратурнаму «матыль» матылёк пачала складаць канкурэнцыю слова «мятлік». Асабліва спрабуе яго актывізаваць пісьменніца Аксана Спрынчан. Над замчышчам, дзе калісьці стаяў замак Хаткевіча, кружляе махаон. Мятлік-ветразнік. У дыялектным маўленні гэтая назва сустракаецца па Віцебскай і Магілёўскай вобласці. Лексема «мятлік» ахапіла і метафарычнае значэнне «гальштук-матылёк». Як ніколі сёння сталі папулярнымі гальштукі і мятлікі з нацыянальнымі ўзорамі. Але не варта забывацца і на другое значэнне слова «мятлік» – травяністая расліна сямейства злакавых. Тут ужо зацвілі Цімафееўка, мятлік, аўсяніца. Што да назвы страказа, то яна паходзіць ад дзеяслова «стракатаць» у значэнні «скакаць», «калоць», «пячы». Магчыма, з-за першага значэння. На Палессі карычневую страказу называюць конік. Таксама страказу імянуюць як страла, стрыжка, зыкалка. У тэматычным артыкуле дыялектолаг Любоў Кунцэвіч апісвае фіксаванне на Гомельшчыне цікавай назвы «чайка», бо страказа, як і марская птушка, узіраецца ў ваду, шукаючы здабычу. А яшчэ назва «лялечка». Так у Жыткавіцкім раёне клічуць сінюю страказу. Працягнем расповед пра насякомых пасля музычнай паўзы. Ти принеся кльов.
Скарби родной мовы. Сёння праграма «Скарбы мовы» раскрывае паходжанне і распаўсюджанне назваў некаторых насякомых. Далей божая кароўка. Гэты жучок чырвонай жоўтай афарбоўкі з плямкамі атрымаў параўнанне са свойскай жывёлай, хутчэй за ўсё за сваёй біялагічнай уласцівасці выдзяляць спецыяльную ахоўную вадкасць, падобную на малачко. Чаму божая? Існуе некалькі прыватных меркаванняў, якія можна аб'яднаць па тэмах, бо насякомае заўсёды лятае, звязана з небам. Памятайце дзіцячую заклічку. Божая кароўка, што заўтра будзе? Дождь ці пагода, пень ці калода, пагода ляці, дождь сядзі. Іншае, што божая кароўка дапамагае знішчаць шкоднікаў саду і агарода. У беларускай літаратуры апошняга дзесяцігоддзя атрымаў распаўсюджанне варыянт багоўка, які фіксуецца па асобных пунктах Віцебскай, Магілёўскай, Гомельскай і Гродзенскай абласцей. Напрыклад, верш. Чырвонакрылая багоўка, тлі зялёная, не сяброўка, зноў ляціць у майскі сад, дзе праводзіць медагляд. Мікола Мятліцкі. На тэрыторыі Гродзеншчыны, блізкіх да яе раёнаў, у заходнім палесе сустракаюцца варыянты блізкія да польскага бедронка, быдрык, вядронка, ядзерка. Этымалагічны слоўнік польскай мовы дае цікавую падказку. Вядронка – гэта жывёла з плямкамі на баках, а больш канкрэтна плямістая карова. Магчыма, паводле сваёй стракатасці, божая кароўка атрымала сугучныя імёны: Петрык, Пятрушка па ўсім палесе і поўначы Беларусі, Хведар, заходняе палесе, Андрейка, Мінская вобласць, Хадорка, Клічаўскі і Крупскі раёны, Матрунка, Капыльскі раён. У інтэрнэт-крыніцах з'явілася слова «жамяра» для агульнага абазначэння ўсіх насякомых і дробных істот, замест машкара ці жамярыца аднаго насякомага. Лес ужо апусцеў. Ва ўсякім разе жамяра, што дакучала чалавеку летам, знікла і птушак паменіла. Чытаем сучаснага пісьменніка Яна Станкевіча. Вядомы даследчык літаратуры Пятро Васючэнка выявіў гэта слова ў містыка 19 стагоддзя Яна Баршчэўскага. На тым месцы, дзе стаяла плачка, з'явілася на галіне велізарнае асінае гняздо. Жамярыцы, што заляталі і выляталі з гэтага гнязда, снавалі ў ранішніх сонечных прамянях. Этымалагічны слоўнік беларускай мовы падае слова «жамяра» як шалупінне, адыходы ад выціскання соку або алею, адыходы ад воску. Падаецца і пераноснае значэнне «жамяра» – драбяза. Аднак маюцца на ўвазе дзеці. Заўважым, у слоўніках літаратурнай мовы такой лексемы пакуль няма. Падаецца толькі слова «жамерыны», ідэнтычнае рускаму «выжымкі», «жмых». Добрым сінонімам з'яўляецца слова «метульга», «матылькі-казяўкі». У слоўніку беларускіх народных параўнанняў знаходзім наступныя супастаўленні, зафіксаваны на Магілёўшчыне. Быстранькі, як метульга, насіцца, як метульга якая. Пра паводзіны швавага хуткага дзіцяці. Аднак тут трэба асцярожна выкарыстоўваць кантэкст, бо галоўнае значэнне метульга – гэта размоўная мітусня, мільгаценне чаго-небудзь. Сябры, у наступным выпуску праграмы мы прадоўжым знаёміць вас з беларускімі назвамі насякомых. Вучыцца нескладана, беларуская мова – гэта цікава, займальна і патрэбна. Выпуск падрыхтавалі Таццяна Гаргалык і Кацярына Ганчарэнка. Да сустрэчы, гаварыце па-беларуску, заставайцеся з радыё Беларусь. Скарбы родной мовы.